Апанент Александра Лукашэнкі затрыманы. Віктара Бабарыку вінавацяць у сакрыцці доказаў і ціску на сведкаў. У гэтым яго вінавацяць камітэт дзяржаўнага кантролю. З самай раніцы вылучэнца на кандыдата ў прэзідэнта і ягонага сына Эдуарда утрымлівалі ў будынку камітэта дзяржкантролю. Адвакатаў не дапускалі. Тлумачылі, што, маўляў, у будынку вядуцца вучэнні. Просим открыть двери и пустить на здание государственного органа. Недопуск на здание государственного органа является нарушением прав. Бабарика задержан в связи с тем, что являлся непосредственным организатором, руководителем противоправной деятельности, попытался воздействовать на свидетелей, скрыть следы ранее совершенных преступлений и буквально на днях снять крупную сумму денег с подконтрольных ему счетов. Чарговы прысуд для Паўла Северынца. Палітык у суме правядзе за кратамі 90 дзён. На знак пратэсту супраць цяжкіх умоваў утрымання ён парэзаў сабе руку. Паша 10 сутак знаходзіцца ў карцеры без вады, і нават ён, вельмі цярпелівы чалавек, знак пратэста парэзаў сабе руку. Вы глядзіце Белсатзум, для вас працуе Всевалад Шлыкаў. Перадапошні дзень збору подпісаў выглядае сапраўды як фінал імітацыі сумленнай выбарчай барацьбы. Давайте паглядзім на самыя яскравыя моманты гэтага дня. Паша 10 сутак знаходзіцца ў карцеры без вады, і нават ён, вельмі цярпелівы чалавек, знак пратэста парэзаў сабе руку. Мы намерены подать жалобу на незаконное задержание. Просим открыть двери и пустить на здание государственного органа. Недопуск на здание государственного органа является нарушением прав. Местонахождение их нам тоже неизвестно. То есть мы не можем подтвердить. Неизвестно, какой орган идет. И в каком статусе они находятся. Но с учетом того, что после их задержания прошло достаточно много времени, то есть больше 3 часов, есть основания считать, что их задержание связано с каким-то уголовным делом. Калі б ён добровольно вырашыў кудысьці з кімсьці ехаць, хутчэй за ўсё ён бы на маё тэлефанаванне адказаў. Паколькі ён не адказаў, было гэта паміж 9 і 10 гадзінамі. То адпаведная выснова напрошваецца, што гэта супраць яго волі. Сейчас у меня желание что-то делать. То, что происходит несправедливо, и я жду, что, может быть, кто-то мне даст этот план действий, потому что я так просто больше сидеть дома не могу и не хочу. И мне не все равно, я хочу, чтобы что-то поменялось. И я пришел в знак поддержки. Напярэдадні з Віктарам Бабарыкам сустрэўся Олег Волчак, праваабаронца і былы следчы. На гэтай сустрэчы вылучэнец у кандыдата на прэзідэнта сказаў, што быў гатовы да такога затрымання, што адбылося сёння. Он призвал всех белорусов, несмотря на то, если что-то случится самое худшее, продолжать бороться за свои права, продолжать участвовать. Понятно, что выборы проходит не в том русле, как должно быть, но призвал именно 9 августа приходить на выборы и проголосовать за альтернативного кандидата. Мы считаем, что Виктор Дмитриевич Бабарика узник совести, политзаключенный. Если бы он не пошел на выборы, он бы сидел бы спокойно себя на поляне около дома, грелся на солнце, и все было бы у него хорошо и замечательно. Надеемся, что международная амнистия заступится и признает его политзаключенным. Также мы надеемся, что Евросоюз сейчас выступит, потому что это уже второй потенциальный и реальный кандидат на должность президента после Сергея Тихановского. Так что нам теперь ждать Валерия Цепкала, чтобы арестовала, и все тогда. Выглядае на тое, што двое з 3 самых небяспечных апанентаў Александра Лукашэнкі ў гэтых выбарах могуць быць нейтралізаваны яшчэ да рэгістрацыі кандыдатаў. Мы папрасілі кіраўніка інфармацыйных праектаў кампаніі «Белапан» Александра Класкоўскага падзеліцца з намі прагнозам на гэтую вельмі дынамічную выбарчую гонку.
Снарады кладуцца ўсё бліжэй да акопа Віктара Бабарыкі. Сапраўды, ўсё болей імавернай становіцца вось такая сітуацыя, калі яго, груба кажучы, замятуць, павяжуць, закрыюць, як гэта на сленгу гаворыцца. То бок будуць ужытыя самыя грубыя і прымітыўныя прыёмы, каб выбіць з абоймы самага небяспечнага, як выглядае на сёння, палітычнага канкурэнта Александра Лукашенка. Ёсць небяспека, што калі улады нейтралізуюць сваімі вось такімі вульгарнымі грубымі метадамі Бабарыку, то возьмуцца і за Цапкалу, таму што, мяркуючы па рыторыкі беларускага афіцыйнага лідара, ён ставіць Бабарыку і Цапкалу на адну роўніцу, і аднаму і другому клеіць крыўдныя ўсялякія ярлыкі, то бок для яго гэта вельмі непажаданыя кандыдаты. Таму няма ўпэўненасці, што і Валер Цапкала дойдзе да рэгістрацыі, дакладней, што будзе зарэгістраваны. Не выключана, што ў цяперашняй сітуацыі беларускія ўлады, беларуская кіроўная вярхушка вырашылі не рызыкаваць, не гуляць у нейкія тонкія гульні, як вось думалі некаторыя аналітыкі, што там зарэгіструюць і Бабарыку, і Цапкалу, і яшчэ там плойму цэлую кандыдатаў, каб яны расцірушылі галасы. Магчыма, будзе выбраны проста у выніку такі лапідарны сцэнар, калі будзе ў выбарчым бюлетэні Лукашенка і там 2-3 відавочныя спойлеры, відавочныя спарринг-партнёры. Цяпер галоўная задача для ўлады, што тычыцца Бабарыкі, гэта таксама яго, як мінімум, псіхалагічна выбіць з каляіны, бо фактычна, можна сказаць, бяруць у закладнікі ягоных сяброў, блізкіх людзей, і гэта маральна агледзішча вялікія пакуты. Плюс у яго адбіраюць фінансавыя магчымасці, там заблакавалі ягоны перадвыбарчы рахунак, і гэта, магчыма, не апошні крок. Мы бачым, што і ператрусы пайшлі ў ягоным доме, у тым ліку. Ну і нарэшце, калі ўладам здасца, што гэта амала, то яго могуць проста, як гэта кажуць на сленгу, закрыць. Ад пачатку выбарчай кампаніі больш за 200 асобаў былі затрыманыя. Перадусім, гэта актывісты ды сябры ініцыятыўных групаў. Але нават асобы, которые не цікавяцца палітыкаю, могуць трапіць у непрыемную сітуацыю. Так, гарадзенец Уладзімір Навумік быў затрыманы на славутым пікеце 29 траўня разам з Сергеем Ціхановскім і ягоным паплечнікамі. Пры гэтым мужчына проста праходзіў побач. Пасля у ягоным доме прайшоў ператрус, а учора ягонай жонцы пагражалі, супрацоўнікі дзіцячага садку пагражалі забраць дачку. З намі на відэасувязі уласна Віталія Навумік. Добрый дзень. Добрый день. Распавядзіце, калі ласка, што адбылося ўчора раніцай. Давайте з гэтага пачнем. Хто да вас прыйшоў, што гэта былі за людзі, чаго яны хацелі? Учора раніцай до меня пришли с садика, в котором моя дочь ходит туда, воспитательница, заведующая детского садика и психолог. Они ко мне пришли, они посмотрели у меня, все ли у меня чисто, в порядке, есть ли у меня еда в холодильнике, есть ли у ребенка где спать, что одевать, в общем, одежда, ну, все как положено. Они посмотрели, так как у меня проходили ремонтные работы, здесь у меня сантехник, поэтому он там шумел, мы вышли на коридор. Так как я живу в общежитии, в общем, вышли туда, и она мне сразу сходу говорит о том, что почему ваш муж пошел на Советскую, он что, мол, хочет денег срубить? На что я ей ответила, что какие деньги, вы о чем? Говорю, просто чисто случайно так получилось, оказался не в том месте, ну, не в то время. Чаму яны да вас прыйшлі? Ці вы раней стаялі неду на нейкім уліку, так, сацыяльна незабяспечанай сям'і? Ці у чым была прычына, так, іхнага прыходу? Как мне психолог позвонила и сказала то, что они пришли, потому что им поступила бумага из милиции. Тогда, когда у меня проходил обыск, они почему-то сказали, что у меня там валяются бычки от сигарет и бутылки от спиртных напитков, и то, что у меня беспорядок.
Вот. Вашего мужа затрымалі на савецкай. Давайте гэта нагадаем. Ён нейкім чынам удзельнічаў у ініцыятыўнай групе Сергея Тихановского. Ён цікавіўся палітыкай. Нет, мой муж не интересовался политикой, не состоял в инициативной группе Тихановского. Более того, он, наверное, не был знаком с ним. Возможно, он и видел его, так как он известный блогер по интернету, но лично он с ним не был знаком. Мы даже не разговаривали с ним, и политические какие-то вопросы тоже мы не обсуждали, потому что нам это не интересно. Як хутка вы даведаліся, што мужа затрымалі? Ну, я вообще не в курсе была этих пикетов, я не знала, что у нас происходит там на Советской, но я на следующий день узнала, но я не знала, затрымали его ці нет. Потом только вечером мне сообщила адвокат о том, что он задержан и находится в Минске по делу Тихановского. Гэта супрацоўнікі дзіцячага садка. Вось яны прыйшлі, што яны сказалі? Яны задаволеныя былі умовамі, у якіх жывуць ваши дзеці, якія высновы яны з гэтага зрабілі? Они составили акт о том, что все у нас хорошо, всего хватает, то бишь чисто, аккуратно, все условия для проживания ребенка есть. Вот. Ну, заведующая сейчас говорит, что она такого не говорила, то, что она мне говорила с утра. Наши гледачи могут не ведать, про что гаворка, что она вам сказала раніцай, что она теперь знеправджвае. Но она сказала, что вы понимаете, у вас тут был во время обыска, вот пришла бумага, она мне зачитала пару строк о том, что у меня здесь валялись бычки, бутылки из-под спиртного, и то, что я курю при ребенке, и вот такое вот она мне зачитала. А потом сказала, вы понимаете, что у вас заберут ребенка. Ці вы бачили мужа, ці ви здолели передать ему некую передачу? Не видела я мужа, после 29 числа я не видела, не слышала и не знаю, но передачку мы передали через друга. Ці ви ўвогуле калісьці цікавіліся палітыкай? Ці вы не то, што былі ў парты, а нагу падтрымлівалі некага з кандыдатаў? Ці вы удзельнічалі ў якім заўгодна палітычным руху? Нет, мы никогда конечно, голосовали там, просто нам от работы говорили голосовать там за кого хотите. Я вот один раз ходила, проголосовала, и все на этом. Больше я не знаю ничего, я никогда не увлекалась политикой, никогда не читала новости, более того, не смотрю никогда новости, потому что я не разбираюсь в этом, мне неинтересно, даже на мой слух не воспринимается эта информация, поэтому мы всегда смотрели интернет, смотрели какой-то фильм, либо мультик семейный всей семьей, не то чтобы мы смотрели там какие-то новости и увлекались политикой. Я нет, его тоже. А вашей дачцы колькі гадоў? 5 лет. Будет 6 скоро. И она, отрымливается, идет в школу. Да, она идет в школу, да, и сейчас, так как Вовы нету, он основной кормилец нашей семьи, у меня зарплата не очень высокая, но мне нужно оплатить там за коммуналку, за садик, и я понимаю, что моих денег, доходов, абсолютно не хватит, но люди, есть добрые люди, которые мне помогают, огромное им большое спасибо за помощь, Што ж, я спадзяюся, што прынамсі пасля выбараў, або хутчэй сказаць, што значна раней, чым да выбараў, што дачка зможа пайсці ў школу і што тата спакойна пайсці ў школу, і што тата будзе побач. Дзякуємо вялікі за гэтую размову. Калі зайсці на старонку в ВКонтакте 96-го дзіцячага садка ў горадні, то можна пабачыць, што больш за траціна допісаў там прысвечаная чамусьці 75-годдзю перамогі над нацыстамі ў Другой сусветнай вайне. Увольнае ад выканання прафесійных абавязкаў час, і калі працаўнікі дзіцячага садку не пагражаюць забраць у бацькоў дзяцей, яны апранаюць дзецям пілоткі і запісваюць з імі відэа, дзе тыя спяваюць салдацкія песні. Праўда, і самыя не адстаюць у падобнай творчасці. Победы!
Мы неаднойчы атрымлівалі ананімныя паведамленні пра тое, што на дзяржаўных прадпрыемствах збіраюць подпісы за вылучэнца ў кандыдата на прэзідэнта Александра Лукашэнку. Ці пра іншыя падобныя парушэнні падчас збору подпісаў перадусім за гэтага кандыдата. Натуральна, яны ананімныя з-за таго, што людзі баяцца страціць працу. Але не наш наступны суразмоўца. Ён не толькі адмовіўся падпісвацца за гэтага вылучэнца, але і накіраваў скаргу ЦВК. З намі на сувязі Сергей Никитин, работник организации Городенская Гроднопромстрой. Добрый день. Добрый день вам. Распавядзіце, калі ласка, чаго канкрэтна тычылася ваша скарга, якую вы подали днями у ЦВК? Ну, суть ее была в том, что подписи собирали на работе. Как я понял, организована была администрацией. В подписных листах не было указан член инициативной группы. Данные были напечатаны наши. Ну и как бы все, в принципе. Вот именно это. Вы працуеце ў Гроднопромстрой, але так разумею, што вы выезжаеце на розныя аб'екты, так? І вы цяпер працуеце дзе? Сейчас на свободную вахту, пока я в Гродно. І ось падпісваліся, так разумею, за вылучэнца ў кандыдата на прэзідэнта Александра Лукашенка, так? Ну, собирали подписи на него, да. І як людзі, яны звярталі ўвагу на такое парушэнне і іншыя ваши калегі, ці падпісваліся за яго? Те, кто был со мной, отказались. А что значит, что они были с вами? Там, як это працуе? Это не то, чтобы они за меня были, а у каждого свое мнение, и никто никому не навязывает, но почему-то все как-то решили, что не будут подписываться. Вот и все. А про какую лишь человек мы кажем? Сколько это было прикладно людей, которые отмовились подписываться? Дюжина. 12-13, это так. Мінэнерга кажа, што паколькі вы працуеце на БелАЭС такім вахтавым, так, спосабам, то вы просто не ведаеце, што адбываецца на прадпрыемстве і што ўсё было насамрэч не так, і што ніхто не прымушае падпісвацца за ні за якога кандыдата. Я согласен, что не заставляли. То есть никакого давления на нас не было оказано. И как бы во всей этой ситуации... Что расстроило и меня, и, наверное, мою организацию, это то, что прозвучало ее название. Хотя всем известно, что по всей Беларуси, во всех государственных предприятиях творится то же самое. Единственный минус, да, что ты как бы свою фирму дискредитировал этим. А так вообще, ну, никто не давил ни на кого, это точно. То есть никто не расписался, никто не был, не угрожали ни увольнением, ни какими-то там санкциями. И вчера беседовал со своим начальником, то есть как я планировал идти в отпуск, у меня все подписано, то есть ребенок поедет отдыхать в лагерь. В этом плане, ну, никаких вопросов не было. Единственный нюанс, это да, очернил немного свою фирму. Вот это да. Вы просто отмовились подписываться, и никаких консеквенций, так разумею, не было? Нет, у нас не было точно. Я слышал только сплетни, как и все остальные, слышали, что где-то там в школах, в больницах, в армии это все по-другому происходит. Ну, конкретно там... Вы не першы год працуеце у гэтай арганізацыі, а ці былі, і так разумею, таксама вахтавым спосабам, так, на іншых прадпрыемствах? Ці падчас папярэдніх прэзідэнцкіх кампаніяў вы сутыкаліся з падобнымі сітуацыямі, калі змушалі падпісвацца, да прыкладу? На прошлых 2015 года я не помню, чтобы собирали подписи, я такого точно не помню. На досрочное голосование мы ездили, но тогда аргументировалось это тем, что очень много людей тогда работало на атомной станции, это реально было большое количество, и если в один день выборов все пошли на тот день, то не знаю, какие очереди бы там были. Поэтому аргументировалось тем, что на досрочное голосование ходили именно этим. Дякую вам вялікі за размову. Акрамя плошчы да электаральнай перамогі ёсць яшчэ адна даволі старая стратэгія перамогі часткі дэмакратычных сілаў Беларусі – байкот. Адзін з яе лідараў і галоўных папулярызатараў, лідар кампаніі «Свежий ветер» Владимир Мацкевич, учора паставіў подпіс у падтрыманне Віктара Бабарыкі. З намі на відэасувязі філосаф і метадолог Владимир Мацкевич. Добрый день. Добрый день, Всеволод. Вы адзін з найбольш вядомых да паслядоўных прыхільнікаў байкатавання выбараў, але вось учора паставілі свой подпіс за Віктара Бабарыку. Што змянілася і чаму менавіта за гэтага кандыдата? Прывабнасць Бабарыкі для выбаршчыкаў яна склалася менавіта з таго, што ён пазіцыянуе сябе як паспяховы чалавек з бізнесу.
Ён не банкір сапраўды, гэта неправільнае вызначэнне, это хутчэй мянушка. Ён топ-менеджер банку, наёмны топ-менеджер банку, і ён не мае дачынення да вертыкалі ўлады, то бок, здаецца, не рэжымны чалавек, а толькі звонку, і ён не мае дачынення да апазіцыі. Уявім сабе, што Віктара Бабарэку зарэгіструюць у якасці кандыдата, так, што цяпер далёка не пэўна. А што б вы параілі яму рабіць далей? Я так разумею, вы, нягледзячы на свой подпіс, усе ж застаецеся прыхільнікам таго, што самыя выбары трэба байкатаваць. Ну так, я б яму раіў байкатаваць гэтыя выбары. Байкот, ведаеце, это не толькі тое, што людзі не прыйдуць на участкі галасаваць. Байкот, у першую чаргу, гэта дзеянне лідараў грамадскага меркавання, у тым ліку і кандыдату. Я б раіў зараз ужо ў гэтыя дні Бабарэкі правесці перамовы з усімі кандыдатамі і самымі малымі, самымі неперспектыўнымі і з найбольш блізкім да яго па папулярнасці сёння Сцепкала, каб яны аб'ядналі свае намаганні, зняліся на карысць Бабарэкі, і сам Бабарэка, калі яго зарэгіструюць, там вы праверыць яго подпіси, скажа, што ў гэтых выбарах хлуснівых, махлярскіх удзельнічаць немагчыма, і таксама зняў бы сваю кандыдатуру. Вось тады... Наколькі рэалістычна такі сцэнар? У нас ёсць кандыдаты, которые наўрад ці будуць здымацца з выбараў, так? Ганна Канапацкая, Дмітрыеў, той же Спадар Чэрэшань. Яны ніколі не выказвалі жадання не ўдзельнічаць у электаральным працэсе. Ну так, вот гэтыя мізераблі, якія, не гледзячы ні на што, просто прагнуць увагі да сябе, да? Пайдуць абавязкова, і супраць іх ёсць толькі адзін сродак. Я яго назваў там 3 моднымі ангельскімі словамі: мобінг, булінг і тролінг. І вывучаючы шматтысячагадовую гісторыю дэмакратыі, я разумею, што супраць дэмакратычныя сродкі змагання, супраць фрікаў, там вось гэтых несумленных людзей, якія клапоцяцца толькі пра свае эгоістычныя інтарэсы, дэмакратыя заўсёды выкарыстоўвала вось гэты сродак. Да іх павінна быць аднагалоснае, ці вельмі распаўсюджанае негатыўнае стаўленне. Іх трэба гнабіць. Чого шляху нема? Віктора Бабарэку фактычна патроліць, загнабіць, вашымі словамі, ягоных апанентаў. Да, калі ён пойдзе на гэта, калі ён зразумее, што адзіны шлях спыніць гэтае злачынства, гэта абвесціць байкот гэтаму ўсяму, пачынаючы з сябе. Калі ён ідзе на выбары, то які байкот, правда? А вось калі самы вядомы кандыдат, які набраў найбольшую колькасць подпісаў на сваю карысць, здымаецца, то адпаведна гэтаму Канапацкая і Дмітрыеў становяцца смешнымі. Шмат цяпер кажуць пра 3%. Ці на ваше меркаванне сапраўды настолькі ўсё дрэнна у нашага афіцыйнага лідара, што ягонае падтрыманне вагаецца каля 3%? Ці все ж таки бліжэй да праўды традыцыйныя лічбы ў 30-50%? Ну, не 50. Я думаю, што ў яго даўно няма 50%. А 10-25, я думаю, што ён захоўвае. Гэта проста па колькасці, сацыялогіі сапраўды няма, але ж мы можам лічыць па колькасці людзей, якія маюць прэферэнцыі ад існавання менавіта гэтага рэжыму. Гэта не толькі сілавікі, гэта не толькі вертыкальшчыкі і так далей, шмат людзей. І іх набярэцца чвэрць насельніцтва, і адпаведна такой прапорцыі, напэўна, і чвэрць выбаршчыкаў. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Мы ж на фінішы нашага выдання выйдзем з выбарчай тэмы і паразмаўляем пра фестываль, які самыя арганізатары ўжо назвалі найбуйнейшым опэн-эрам Еўропы. Улічваючы, што ў краінах Еўропы хвалююцца за жыцці сваіх грамадзянаў і з-за пандэміі COVID-19, то сапраўды славянскі базар можа стаць найбуйнейшым фестывалем на адкрытым паветры. Маскі не патрэбныя, урэшце сам міністр культуры лічыць іх глупствам.
рассаживать гостей не будут. Хедлайнерами фестивалю будут гости из России Валер Меладзе и Филипп Киркоров. Кошты на квитки до гэтых выканаўцаў пачынаюцца от 34 ці 49 рублёў. Мы у Витебску пошукали людей, которые зацікаўлены гэтай падзеяй, на якую ўжо прададзена нібыта больш за 15 тысяч квитков. Немножко неправильно все-таки. Я считаю, что неправильно. Славянский базар неправильно. И неправильно эти звезды, и неправильно эта доска почета. Риски везде есть, но славянский почему бы и нет? Пусть проводится. Традиция должна придерживаться. Я по правде уже нет. Боюсь коронавируса. У меня другие приоритеты сейчас. Тем более вирус, поэтому нафиг это надо. В основном же вы сами прекрасно понимаете, что у нас певцов натуральных почти нету. Все искусственно. То через компьютер любую вам частоту задают, все прочее. Поэтому чего ходить туда смотреть? Конечно, ждем. Очень сильно. Хотим попасть на концерты. Но если все-таки не получится, то... Будет очень грустно. Да. Ситуация еще сложная, по-моему, с эпидемией. Поэтому нет, конечно. Нет, мы не пойдем, но славянский базар это хорошо, но в связи с эпидемиологической ситуацией, я учусь в медицинском колледже, могу сказать, что я не одобряю данное мероприятие. Вот так. Что ж, спадарства, на гэтым наш час падыходзіць да заканчэння. А 21 гадзіне інфармацыйную карціну дня дапоўніць аб'ектыў. Для вас працаваў Всеволод Шлыкаў. Заставайцеся з Белсатом.